Паведамленні пра падзенне расійскага дрона каля Слуцку. Улады і прапаганда не каментуюць. Ціханоўская сустрэлася з брытанскім прэм'ерам, а Лукашенка не можа і тыдня пражыць без размоваў з Пуціным. Аблавы ў справе ІГУ і адчыненыя дзверы беларускага войска для расійскіх ваенных злачынцаў. Пра гэта і не толькі апавядзём у кароткім выданні навінаў серады 3 чэрвеня на Белсаце. Пачынаем. Шэраг рэгіянальных медыяў і тэлеграм-каналаў паведамляюць пра меркаванае падзенне 2 чэрвеня ў Слуцкім раёне баявога БПЛА. Імаверна, гэта быў расійскі дрон «Герань», аналаг іранскага «Шахед». Паводле каналу «Беларусь-Замкадам» інцыдэнт адбыўся ў раёне вёскі Навадворцы, якая мяжуе з райцэнтрам. Тэлеграм-канал «Рэальная Беларусь» паведамляе, што маглі быць збітыя нават 2 дроны, акрамя навадворцаў яшчэ ў раёне вёскі Лучнікі, таксама побач са Слуцкам. Карыстальнікі соцсетак паведамляюць пра вайскоўцаў, міліцыю і МНС на месцы здарэння. Журналістка Белсату патэлефанавала, як занепакоеная жыхарка гораду, у найбліжэйшыя да месца меркаванага здарэння ўстановы. Там паведамілі, што частку вуліцы Максіма Богдановича ў Слуцку сапраўды перакрывалі. На месцы працавалі экстранныя службы. На 11 гадзіну 3 чэрвеня афіцыйнага пацверджання, зняпраўджвання ці каментара з боку ўладаў не было. Найбольш небяспечныя высокаактыўныя адкіды беларускай АЭС у Астраўцы будуць захоўвацца беспасярэдня на тэрыторыі станцыі цягам усяго тэрміну яе эксплуатацыі. Пра гэта на адмысловым круглым стале апавёў намеснік кіраўніка Дзяржатамнагляду Дмітрый Паўлаў. Ён зазначыў, што іншыя адкіды дзейнасці БелАЭС, нізкаактыўныя 3 і 4 класу і сярэднеактыўныя, але з кароткім перыядам паўраспаду радыонуклідаў, будуць захоўвацца на станцыі 10 гадоў, пасля чаго іх вывезуць на ядравы магільнік. Узвесці той плануюць да 2030 года, хоць на сёння ўлады нават не вызначыліся з пляцоўкай для пабудовы сховішча. Што да высокаактыўных адкідаў БелАЭС, то, са словаў Паўлава, іх фінальная ізаляцыя – вялікі выклік для ўсіх краінаў. Калі такая патрэба ўзнікне, беларускі бок плануе скарыстацца тымі тэхналогіямі і рашэннямі, што будуць у гэты час ужывацца ў Расіі. Замежным грамадзянам могуць дазволіць служыць у беларускім войску паводле кантракту. Гэта прадугледжвае праект зменаў законаў у пытаннях праходжання вайсковай службы, які напярэдадні разглядаліся ў Савеце Рэспублікі. На экспертнай камісіі планаваныя змены ў заканадаўства прэзентаваў першы намеснік міністра абароны, начальнік генштабу Павел Муравейка. Такі крок ён назваў, цытата, «умацаваннем нацыянальнай бяспекі». Цяпер права заключаць кантракт маюць выключна грамадзяне Беларусі. Змена заканадаўства адчыніць дзверы ўзброеных сілаў і ўнутраных войскаў МУС для замежнікаў, напрыклад, расейцаў, актыўных удзельнікаў агрэсіі супраць Украіны. Увечары 2 чэрвеня адбылася тэлефонная размова паміж Александром Лукашэнкам і Владзімірам Пуціным. Паводле прэсавай службы Лукашэнкі гаворка ішла пра міжнародны парадак дня, абстаноўку ў рэгіёне, гандлёва-эканамічныя стасункі і правядзення форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі. На мінулым тыдні Лукашенка сустракаўся з Пуціным у Астане, дзе праходзіў саміт ЕАЭС. Тады ж Лукашенка анансаваў візіт у Беларусь прадстаўніка прэзідэнта Францыі Эмануэля Макрона. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханоўская сустрэлася ў Лондане з прэм'ер-міністрам Вялікай Брытаніі Кірам Стармерам. Паводле каманды Ціханоўскай на сустрэчы з брытанскім прэм'ерам абмяркоўвалі падтрыманне незалежных беларускіх медыяў і грамадзянскай супольнасці, вызваленне і падтрыманне палітычных вязняў, працяг рэпрэсіяў у нашай краіне і пытанне адказнасці рэжыму Лукашэнкі за злачынствы ды міжнародных механізмаў правасуддзя, сінхранізацыю палітыкі Вялікай Брытаніі і еўразвязу адносна Беларусі, у тым ліку пытанні санкцыяў. Сёння з прэм'ер-міністрам таксама гаварылі пра візіт в Украіну і тое, што падтрымка дэмакратычнай Беларусі – гэта таксама падтрымка Украіны і агульная інвестыцыя ў агульнаеўрапейскую сістэму бяспекі, у тым ліку для Великабрытаніі. Таму вельмі важна, што наш адзін з нашых хаўруснікаў – это Великабрытанія, краіна Вялікай Сямёркі. Великабрытанія будзе размаўляць менавіта з беларускім народам, а не з рэжымам Лукашэнкі.
Праваабаронцы вясны паведамляюць пра ператрусы і допыты ў людзей, датычных да еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Лукашэнкаўскі рэжым распачаў адмысловую крымінальную справу. Вядома пра не менш як 12 чалавек, да якіх прыйшлі сілавікі. Гэта не толькі асобы, якія цяпер звязаныя з ВНУ, але і тыя, хто выпусціўся з ЕГУ дзесятак гадоў таму. Праваабаронцы раяць не вяртацца ў Беларусь выкладчыкам, студэнтам і асобам, якія маюць любыя іншыя сувязі з ЕГУ, а таксама не ўзаемадзеяць з сацыяльнымі сеткамі навучальнай установы. Праваабаронцам вядомыя выпадкі, калі сілавікі пагражаюць крымінальным пераследам дзейным студэнтам, калі тыя не адлічацца з навучальнай установы. Удала склаўся для 24-гадовага Менчука выезд на музычны фестываль «Пражарка» ў Ваўкавыскім раёне. На падпітку жыхар сталіцы напаў на міліцыянтаў патрульна-пастовой службы. Аднаго з іх ён ударыў па твары. Мужчына не здолеў патлумачыць сваіх дзеянняў. Кажа, быў занадта п'яны. Заведзеная крымінальная справа яму пагражае да 7 гадоў зняволення. Сур'ёзнае ДТЗ адбылося на трасе Р-53 з Менску ў кірунку Смалявічаў. Аўтамабіль ВАЗ з невядомых прычынаў ехаў па паласе, прызначанай для сустрэчнага руху. У выніку чаго ён сутыкнуўся з аўтамабілем Ford і GMC. Ад моцнага удару GMC вылецеў у падарожны кювет. Медычная дапамога спатрэбілася 4 асобам. Іх скіравалі ў найбліжэйшы шпіталь. Пра характар і ступень цяжкасці траўмаў пакуль не паведамляецца. У Менску за парушэнне правілаў дарожнага руху прыцягнулі да адказнасці кіроўцу Мерседеса Гелендвагена на казахстанскіх нумарах. Раней гэтае аўта заўважылі прыпаркаваным проста на ходніку каля акадэмкнігі на праспекце Незалежнасці ў Менску. Праз некаторы час яго сфатаграфавалі на паркоўцы гандлёвага цэнтру «Замак», на месцы, прызначаным для транспартавых сродкаў людзей з інваліднасцю. На дадатак 32-гадовая кіроўца Мерседеса перавозіла 2-гадовага хлопчыка на пярэднім пасажырскім сядзенні без спецыяльнай утрымавальнай прылады. Трансляцыі чэмпіянату свету па футболе на тэрыторыі Беларусі пакажа тэлеканал Спорт ТВ, які належыць да прапагандысцкага медыахолдынгу СТВ. Спорт ТВ не ўваходзіць у абавязковы сацыяльны пакет бясплатных каналаў. Ён дасяжны выключна кліентам кабельных і лічбавых сетак, напрыклад, Зала, Вока ці Ясна. Паглядзець трансляцыі можна будзе таксама праз сайт тэлеканалу. Першы матч чэмпіянату свету, які сёлета прымаюць адразу 3 краіны – ЗША, Канада і Мексіка, пройдзе 11 чэрвеня. Большасць матчаў паводле менскага часу будуць пачынацца познім вечарам ці нават глыбокай ноччу і о 4-5 гадзіне раніцы. І незвычайныя кадры з беларускай сталіцы. Менск атакавалі мухі. Рой заўважылі ў цэнтры гораду побач з Сумам. У каментарах да відэа карыстальнікі пішуць пра біблейскія кары егіпецкія. Зрэшты, ўсё не так драматычна. Інсектаў прывабіў барбарыс. Спецыфічны пах расліны працуе як магніт для мух. Глядзім без каментара. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату», а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».